дорогие сябры, я думаю, что это правда вельмі добрые, и я взрушена и рада, что мы можем зараз все разом протягнуть такую створенную в минулом годе подею, так, лекции читания, якую буде вести Олесь Розанов. Мне падаецца, што это ввогуле выпадаючыя з традыцыйных формаў нашых вышшых універсітэтаў і ввогуле формаў нейкіх падзей, інтэлектуальных, культурных. І гэта, як мы вельмі адпавядае самой персоне Олеся Степановича. І гэта вельмі адпавядае, як мне падаецца, той накіраванасці на мысленне, якая ёсць у вышшых універсітэтах, бо мысленне гэта заўсёды нейкая іншая плынь, да? Гэта нейкая контрверсія, гэта нейкая іншая, чым звычайная. І вось мне падаецца, што сучаснасць, гэты час, яна такая вельмі імклівая. Так? Мы спажываем інфармацыю, мы шмат чытаем, у нас все так хутка. І вось, а гэта чытанне, гэта спыненне на невялікім вершы, поглубление в текст, себе, культуру, диалог. И я вельмі рада, что у нас есть возможность сегодня разом заглыбиться в этот верш, разом с, я в минулом году Игорь Бухов назвал «Сподаря шаман», сенсов. Мне подается, что он не шаман, он просто глубокий археолог сенсов и глубокий творца сенсов. Калиласка. Я господар этой просторы, я старшина Союза, и для нас великий гонор принимать здесь такую знакомитую особу, философа, мастака, поэта. Я удячный, что вы до нас пришли, тем более я ведаю, что вам наша простора подобается. В этой нагоды я вам так само хочу презентовать наше опошнее издание. Книга это называется «Тутейший дизайн», особенно речи вы, что вы голландском подобаете. И свое ставление нам уже неким чином разъяснил. Калиласка. Какая ваша книга? Да. Вам слово сказала Калиласка. Да, изучение мира, как было желательно. Еще раз добрый вечер, уже сказали. Мы уже мели тут встречу, и эта простора для нас уже трошечки знакомая. Минулый раз рассчитывали один верш Олеся Письменкова. Знаходили подступы, знаходили ключи, здобывали зместы. Сегодня мы маем справу с другим творцем, с другим вершем. Это творца Микась Стрельцов. И разом будем шукать подступы до этого верша, разом будем здобывать зместы, якія заховують в собі цей вірш. Зместы, вони не як даденості, що от прийшов, як у ліс, на гриби збирають, прийшов і знайшов і взяв. Зместы у вірші – це махчимость. Мы будем здобывать махчимости. Это не простый пошук, это не простый шлях, ён якби нелінійна. І ті скази, які ви будете чути, це не оповідальні скази. Ну, якби я нечто задумав, якби восвойтана простора і уклав в такую оповесть, у такое читание, у такое тлумачение. Это будут подступы. Подступы на обмацок. Подступы и отступы. И махчима нечто откроется. Зможем нечто разом здобыть.
Таким чином я починаю, ви адгукаєтеся і вдільничаєте, а тут питання одразу набігло. Перше, ще я навіть не почав говорити, читати це своє тлумачення, не почав здобувати сенс, питання є, будь ласка. Чому менавіта гэты верш? Чому менавіта гэты верш? Тому що читав інші верші, і того саме Стрельцова, інших творців, гэты верш одгукнувся. І є різні верші, ми їх читаємо, вони нам відгукаються, але гэты верш покликав до говорки, покликав у розмову. Я прийняв це покликання, а може навіть виклик, і увійшов у розмову з цим вершем. Бо чому, я ще раз, що у нас говорять, ну так, для учеництва, які займаються, ми дбаємо про свої основи, про свою філософію. І воно вже є. Що нам залишається? Це достати її і прочитати. Це так само спроба читання того, що у нас вже є. Вірші читаються і читаючися знаходять такі ці гетакі відгук. А гэты верш Михася Стрельцова покликав у розмову. Читаємо верш. Увага. Пад шоргат кропель дождевих, і он з телефонної будки бачив, як по галинах верхових зелений ветер прухка скача, і он наглядав, і он не спешав, ніщо погляд не ображала. Якби лячилася душа, її якби сутяшала, що ветер згоди не питав. Шалев над городом і ніці уже на вулках шкумотав плащи, кашулі і спадниці. І в этой будці под дождем у нейкой розпачі великой себе за давнім рубежом убачив ён і не покликав, не мог, а мо не захотів, не обозвався нейким знаком, а той у дивной видноте ці то усміхався, ці то плакав. І в этом городі чужим, який ягоним був колісті, ішлі інакші дожди, іначе трепетала листя. Слови склалися, у їх вірш сказався бе, ніщо в їм уже не зміниться. Однак змісти, що в їм заховуються, яны, коли вірш читається і коли прочитані, кажуться, виявляються, удокладняються, і тому, що вони кажуться, виявляються, удокладняються, ми виходимо з вірша у розмову. Каб слови змогли захотіли скластися, яны мусять бути покликаними необхідністю, якою навіть ще не склавшися істотний вірш, клича тое, що і само сталося покликаним, і в відгук уже розмова. Вірш уже розмова, і ми не розпочинаємо її, а в її виходимо. До того, як справдиться у словах, вірш уже справджується в речаїсності, і душа його переживає. Поет у розмові з душою і в розмові з душою твориться вірш. Тое, на що гукається душа, в вірші набиває гук і слова. Ён, гэтак найменовуецца ў вершы галоўная дзейная асоба. Мы так само будем трымацца гэткага наймення, пішучы, каб дзе неабходна адрозніваць ад астатніх асабовых займеннікаў мужчынскага роду адзіночнага ліку, яго найменне у разрадку ён і не ў разрадку, дзе гэтым няма неабходнасці. Маючы сябе, ён мае шмат іпастасяў ці кшталтаў. Яны называюцца душа, ён сам за даўнім рубежом, дажджавыя кроплі, якія падаючы на тэлефонную будку нешта кажуць, ветер, які да ўсіх і да ўсяго мае дачыненне, ды і сама тэлефонная будка, у якой яна апынаецца, як у нейкім сваім целе. Яшчэ сам верш.
іпостась самой Йостіни. Їм з'єдновуються ділі, кожне з яких має свою речаїсність і якими кожне по-своєму їм виявляється. Усьо називаючи, сам вірш зостається без назви. Він глибоко біографічний, внутрішній, і тоє я, якого в їм нема, а де воно не днята, а становиться самим їм. У вірші єднаються особовое и безособовое, назовное и безназовное, тутейшее и тамтейшее. А для того, как это пошло отбываться, мусить знайсися место зустрічі. Телефонна будка. І йон ад'явлений від усього і з усім з'єднаний. Слово, що зібралися у вірші, свідчать про нечто, що відбувається поза віршем. Їх не зміст не в них самих, а в тим, що їх викликало і з'єднало. Свідчачи про нечто, що відбувається тут, усьою своєю душою. Вірш скерований нікуди туди, де дійсниця тоє, що визначає, яким йому бути і як вимовлятися. Зелений ветер прухка скаче. У вірші ніде не говориться, який це ветер, весновий або літній. Але по ускосних прикметах і невідовочних ознаках можна здогадуватися, що Лето. весновий. По-перше, самі слова. Зеленый, весновый, легкодолучальный, взаимозаменяльные, однольковая колкость трудов и та самая ритмика. Далее, сам это ветер по натуре весновый, горезливые, свободные, зеленые. Рука скачет по алинах, шалел над городом, шкумотал плащи, кашули и спадницы, и самому ветру, и городу, и тому, кто глядит на его идеи с телефонной будки, все это еще в гульню, в открытие, на вину. Это та пора, коли пупышки раскрылись и выявились услед тою своєю істинністю, без виявлення якої сам след застається несправджений, сталися листами. Ветер прухкий, и он здатный на своей хвале взлетать вгору и опускаться вниз, и супротстоять корпускулам предметов и речев. Телефонная будка, своеособлivая корпускула, капсула, і отрезвлюючися з йою, йон знаходить себе. А виходячи, находить. Ветер, що поводиться хвалево, допомагає йому в этом, обуджає втоєною їм махчимості. Вірш твориться з однойдених слов. Йон наглядав. Це тоє становище, яке дозволяє йому бачити самого себе як некого. Йон позирає з телефонної будки, знутри корпускулу, в якої опинувся, знутри мікропростори, до якої так чи інакше сходяться вулки і знаходять дорогу, плащи, кашулі і спадниці. І тому, що знутри тоє, що він бачить і чує, збирається в знаки і відкривається в з'яву. Телефонная будка – особливое место. Тут його не шкумотає ветер, не мочить дощ, тут його якби нема. Із гэтага якби нема відкривається тоє, що есть. У телефонной будки адмысловая топографія, скрижування, що виникло з роздорожжя. Той, хто виходить у телефонную будку, становиться її з міста. Ён не спешав. Коли у телефонную будку його змусило войти чи забегчи непогать, дощ і ветер, він був би спешливий, якби не на своєму місці, якби не в собі, а так читається до того, як набіг дощ і нарвався ветер, він увійшов сюди своєю ходою, увійшов для того, для чого існує телефонна будка, щоб некому потелефоновать, нечто сказать и нечто почуть, как обменяться голосами и змістом голосов. Обмен відбувся, розмова скончилася, певно, вона була довгою. Довгою, бо говорили душі.
У іх свае суадносіны вырабіліся, раз'ядналіся і спяшацца цяпер няма куды. Было б куды, памкнуўся б і ў дождь, і ў ветер. А так, ён пазірае на тое, што дзеецца за вокнамі тэлефоннай будкі, на тое, што ўшчалося, пакуль ён быў у размове, усё больш, чым блізка. І дождь ніколі змястоўны, і ветер як ніколі свой. Варта адчыніць дзверы тэлефоннай будкі, і ён сам апынецца ва ўсім гэтым. Але ён марудзіць адчыняць дзверы тэлефоннай будкі, дзе ён наглядае тое, што займае ўвагу і дагаджае душы. У ёй з ім адбываецца нешта істотнае для яго. У вершы выяўляецца дыспрапорцыя, і яна мае свае кшталты. Так, 3 першыя страфы назіраюць і слухаюць. Усё, што ў іх адбываецца, адбываецца паслядоўна, паступова. 2 наступныя бачаць і схопліваюць. Усё, што іх адбываецца, адбываецца імкліва і спараптоўна, аб'яўляючыся знутры таго, што ўжо выявілася як з'ява своеасаблівай, затрыманай у іманеннях маланкі. І апошняя 6-я страфа. Пагашаная. У ёй уже нічога не адбываецца, яна адно сведчыць аб інакшай рэчаіснасці. У адстароненасці ад усіх і ад сябе да яго вяртаецца тое, што гоіць душу, праўдзівая рэчаіснасць. Ён адстароньваецца ад сябе настолькі, што нічого не кажа пра тое, хто ён і што ён і чаму апынуўся тут, у тэлефоннай будцы, і нават пра самога сябе гаворыць як пра трэцюю асобу. У вершы няма я, ёсць ён. Каму ў такім разе прыналежыць зрок, што бачыць яго і тое, што бачыць ён? Каму прыналежыць аповед, што паведамляе пра тое, што адбываецца з ім і наўкола яго? Гэта не чый-небудзь зрок. Гэта яго зрок адстаронены ад яго на адлегласць калісьці. І гэта яго аповед, уведаны ягонай душой. Ён чуйна і пільна, нават звышчуйна і звышпільна натуе тое, на што скіроўваецца ўвага. І якраз таму, што гэта ён робіць пільна і чуйна, ён адчувае тым, што займае ягоную ўвагу прысутнасць таго, што не можа выявіць. У ёй, у той невідавочнай прысутнасці, прысутнасці нераспазнанай ёсціны, таямніца. Яна не распазнаецца наўпрост, але ён ужо распазнаны. Як у знакамітым, напоўненым знакамі апавяданні смалення Ліпрука, галоўнай дзейнай асобе і адначасова адстароненаму на пэўную адлегласць апавядальніку спамінаецца да драбніцаў, да адценняў колераў, гукаў, пахаў, што з ім, калі, дзе, як было. А ся ўвага сцягнута ў гэты час на нешта, што знаходзіцца адразу па-за гэтым, амаль абвяшчаецца, і што ён, аднак, не можа ўспомніць і адпусціць не можа. Ці на само не хоча, альбо не можа яго адпусціць. Так і тут. Ён гаворыць пра душы ветер, а глыбінёй увагі ўжо аддадзенай таму, што па-за гэтым, што настае і мае настаць. Усё поўнае знакаў. І ўсё, да чаго дакранаюцца ўвага, знакі. Кроплі, знакі той весткі, з якою прыходзіць дождь, а лісце, з якою ветер, у знакаў піктаграфічнае пісьмо. Душы яно знаёмае ад пачатку. Ён, адварочваючыся ад сябе і паварочваючыся да наваколля, да таго, што там адбываецца, паварочваецца нейкім чынам да сябе гэтаксама. Ён паварочваецца ад таго, чым была занята душа. І занята так, што тое, чым была занята, ёй было пярэчанне і ў празмернасць да таго, чым душа не занята. І вось у гэтай незанятасці, адпушчанасці ад таго, што адбываецца, знаходзіць сабе ўцеху,
свае душевныя лекі. У тым, што дзействам наваколі выяўляецца змест адрасаваны яму. Ужо нічым не заняты і ні з чым не звязаны, ён дазваляе адбывацца ўсяму, як яно хоча. І душа ў гэтай незанятасці суцяшаецца, і свядомасці адтуляецца даўні рубеж. Незанятасць вызваляе існае з-пад улады акалічнасцяў. Яе, як быццам, суцяшала. Што азначае суцяшала? І якім чынам вецер з яго паводзінамі можа суцешыць душу? Тое, што суцяшае душу, уводзіць яе ў той стан, у якім яна становіцца сугучнай і суадпаведнай сваёй ёсціне. Яе ёсціна даверана цішы, і суцяшацца супавядаць цішы. Судакранацца з ёю, глядзець і слухаць, заставацца на адлегласці, а судакранацца узаемадзейнічаць, і ціша ўжо дотык. У цішы нема слоў, але ўсе словы вымаўляюцца з яе. Вецер таксама. Мова, на якой гаворить дощ і вецер, яму своя, найбольш своя, нават у параўнанні з тою, на якой гаворить ён сам. Тое, што гаворыцца, агучвае тое, што ёсць, яно па-за маўленнем. У вершы таксама ёсць тое, што вымаўляецца і што застаецца па-за маўленнем, што выяўляецца вядомым і што выяўляецца невядомым, і што ніяк не выяўляецца з іхняга ўзаемадачынення і ўзаемадзеяння творыцца верш. Як вецер ні ў галінах верхавых, ні ў плашчовых, кашулях і спадніцах не пытаецца згоды, як яму паводзіцца, так і тое, што настае і адбываецца з ім самім, не пытаецца ў яго на тое згоды, а настае адбываецца для яго самого дзіва, што вынікае з яго самога. Яно вынікае з самой яго ёсціны, і таму, што вынікае, мае на тое згоду яе самой. У горада свой ландшафт, свая топаграфія, свая рэчаіснасць, і той, хто яго ўпісваецца, у ім мае свой кшталт і становіцца самому сабе вядомым. Увесь ён не ўмяшчаецца ў горадзе, і дождж і вецер апынаюцца тымі чыннікамі, якія перайначваюць горад. Яны для яго больш свае, чым сам горад. Горад упісаны ў сваю топаграфію, а дождж і вецер прыйшлі, перасяліліся адтуль, дзе топаграфіі няма. Альбо, калі ёсць, то зусім іншае. І таму, што адтуль яны блізкія самой душы, якая і сама тут перасяленка. Яны не кажуць тое, чого не здольны сказаць людскія размовы. І тое, што на дварэ цяпер якраз такая пара і такое надвор'е вынікае з яго стану і вытлумачвае яго стан. Так, вецер паводзіцца, як яму зажадаецца, але аб'явіўся гэтак, ён тут таму, што так зажадалася рэчаіснасці. І ёсціна рэчаіснасці з'яўляецца вецер. Душа шукае і знаходзіць суадпаведнае месца, дзе выяўляюцца і распазнаюцца знакі. У тэлефоннай будцы ён апынаецца сам-насам душой, і таму, што з ёю сабою не распазнаны. Ён маецца тут, маючы сябе там. Кроплі, падаючы на тэлефонную будку і далейшы рэй наўкола, маюць гучанню. Яны збіраюцца ў шэпт і твораць размову. У гэтай размове ўдзельнічае наваколле. Адгукаючыся на яе, адшэптваецца душа, лечыцца. Лечыцца ад чаго? Пэўна ж не ад таго, што ёй сваё, а ад таго, што ўвайшло ў яе, і ёю прынятае з ёю не супадае. Аднак яно прынялося, бо яно ўсё ж такі нейкім чынам сваё. Не сваё не змагло прыняцца, не прынятае не змагло увайсці. Ён адасоблены ад душы, і душа стаецца ягонай маёмасцю. І пакуль яна стаецца ягонай маёмасцю, яна стаецца ненабытай. А ён сам апынаецца тым, хто яшчэ не стаўся сабой. Тым сабой, хто ўжо ёсць.
Ён апынаецца тым, хто не ведае, кім ён ёсць, што з сабою рабіць і куды з сабою ці ад сябе падзецца. Ён заняты нечым, яго душа з ім, але ён не ёсць ёю. У якой меры не ёсць ёю, у такой не ёсць сабой. Пакліканы версу друкаецца з ёсцінай, якою пакліканы. І стаецца пакліканым тады, калі стаецца пакліканым ён, той, кім верш вымаўляецца. Каб стацца пакліканым, трэба ўжо мець у сабе суадпаведнае, тое, што можа клікацца і суадгукацца. Верш суадгукаецца з ёсцінай, сваёй суадпаведнасцю з ёю. Вытлумачэнне выводзіць з гэтай суадпаведнасці веду. Ён затрымліваецца тэлефоннай будцы і затрымліваючы ёй сваёй асабовасцю выходзіць з самой асабовасці і самога затрымлівання, аднак не да канца. І выходзячы з іх, як з тэлефоннай будкі, у іх і затрымліваецца. Ён недзе нешта забыў і намагаецца аднайсці і ўспомніць. Ён недзе забыў самога сябе. У ёй, у тэлефоннай будцы, ён апынаецца на відушчым месцы, з якога бачыць, што адбываецца ў блізіні і нават у далечыні, куды не сягае позірк. Гэтае месца знаходзіцца ў ім самім. Ён апынаецца ў своеасаблівым паўстане паміж «у» і «з». І ў гэтым паўстане выходзіць паза, задаўні рубеж. А для плашоў, кашуляў і спадніцаў тое, што адбываецца ў тэлефоннай будцы, як бы і не адбываецца. Кропляў шмат. Іх так шмат, што яны засяляюць усё наваколле. І ім прынятыя застаюцца не самі сабой, а супадаюць самім наваколлем, жывяць яго сабой. Гэтак супасці, з чым бы не было, ён не можа. А мо і не хоча. Нават самім сабою ён застаецца ў несупадзенні, у застатасці. Што? Вецер згоды не пытаў, алюзія і водалас на тое, што сам ён пытаў і шукаў згоды, але не дапытаўся і не дашукаўся. Не так пытаў і не там шукаў. І вось яму, што застаецца сам-насам са сваёю душою, раптам само адкрываецца так і там. Ён сам адкрываецца сабе. Знаходзячыся ў капсуле тэлефоннай будкі, ён знаходзіцца ў глыбіні рэчаіснасці і яе выяўляе. Яна не ўсюды адна і тая самая. І самой з'явай свайго знаходжання ў ёй з яе ад'яўляецца. У яго адносінах з наваколлем усталёўваецца мера адлегласці, дзякуючы якой адкрываецца пагляд. Адкрываючыся пагляд адкрывае і само наваколле, бачыць тое, што ім змяшчаецца і што ім не ўмяшчаецца. Прадбачыць ён наглядаў. Ён бачыць і ўжо прадбачыць і тое, што яму аб'яўляецца ўслед, і раптам прадбачанне. Ён бачыць прадбачанне і распазнае сябе ў ім. Усё асабовае, на што скіроўваецца зрок, бачыцца выразна, дэталёва, маляўніча. Усё душэўнае, уяўна. Каб яго акрэсліць, не хапае значэнняў, а тыя, якія выяўляюцца, прыблізныя. І ўсё, што імі акрэсліваецца, апынаецца як бы недастаткова бачаным і распазнаным. Чаму як размяжоўваецца тое, што ёсць, на асабовае і душэўнае? Чым і як розніца між сабою зрок той і гэты? Гэта адно і тое ж існае, уведзеныя розныя зместы. Асабовае застаецца ў знадворным, душэўным ва ўнутраным. Гэта адзін і той самы зрок, уведзены ў розныя меры адлегласці. Асабовае глядзіцца з надворнага ва ўнутранае, душэўнае з унутранага ў знадворнае. У іх розныя інтэнцыі бачання і розны змест бачання. Адзін для сябе, другі сабе.
чым насычаны і перанасычаны верш, дык гэта умоўнымі азначэннямі. Як быццам нейкай амо, нейкім ці то адбываецца апісанне таго, што ў відавочнай рэчаіснасці не мае знакаў, а ў мове найменняў. У такім апісанні праз прыблізнасці і падабенствы узнікае патрэба тады, калі тое, што апісваецца, пераўзыходзіць тое, што ёсць тут і што вядома з вядомасці. Як у кнізе пророка Езекіїля, якби віднота полум'я середини огню, і середини його було видать, якби подобенство 4 живьовин. І такий був вигляд у їх, обличчя їх було як у чоловіка. А над скляпенням понад головами було подобенство трону з вигляду, якби з каменя сапфіра. А над подобенством престолу, якби подобенство чоловіка, якби полный металл, якби некий огонь. Езекииль, раздел 1, параграф 5, раздел 1, параграф 26-27. Самые основные верши отбываются якби само по себе. Поза уділом дільних особ і навіть автора. І відбувається вона за тим давнім рубежом, куди вони своїми постатями не можуть увійти, але откуда до їх доходять вестки, випромінюється виднота, і де вони на самой справі есть своєю сутністю, що не отесамляється з особовістю. За давнім рубежом не место, а поза место. Не час, а поза час. І душа туль. Ветер його самого не видать. Видать одно, що дійничає, і коли кранає, совує, шкумотає, порушає кшталти відочної речаїсності, її тестує. І тестуючи, якби опротестовує душу тешить гэты протест. Плащи, кашулі, спадницы, внутреннее апрануто, знадворное, и ветер гуляє з ним, знадворним у своє гульні шкумотає. Знадворного не існує без внутреннего, його знадворного шмат. І воно має кшталти, образи, а внутреннего імкнеться до суодинства. Внутренний, он може увійти у знадворне, одно опронаючеся, знадворне. Знадворне може увійти во внутренне, одно адпронаючеся, от знадворного. Без этого апронання і адпронання уваход немагчимий. А коли нейким чином магчимий, то стратне, як порушення, як сама згуба. Знаки выносятся с глубины на поверхню, внутрь знадворного. Знадворне не може їх прочитати, але і відвернутися від їх не може. Давнє за рубежом, за їм рубежом, об'являючи свою присутність, присутнічає тое, що не пам'ятається, а єсть. Тое, що пам'ятається, приналежить особовості і вимирається, якой бы шматзначной она ни была, часовой меркой, тое, что есть от особовости отъявное. И принадлежит не особовости, а сутности. Сутность не объявляется, а есть. Он тут, але занятый тем, что не находится тут, и тут опинается квестка ці знак. Вестка поводырь. И она выводит того, кому адресуется, у призначенную ему наступность. Знак покидає сам з тестом, яким становиться сама речаїсність. Усё повнится потаенным зместом, что ведае нечто про его самого, чего не ведае он сам. Ён раз'єднаний з собой, і тому, що раз'єднаний, речаїсність гуляє з ним у своє хованки. Ён увесь час про нешта здогадваецца і нешта прачувае. Ён вядомы сабе сваёй свядомасцю, сувядомасцю, а істотнай невядомасцю. Ён не мае сябе, а мае маёмасць сябе, і заняты гэтай маёмасцю апынаецца самому сабе загадкай. Знак ведае нешта.
Ён адресаваны душы і заўважаецца адно душою. І адно тады, калі заўважаецца душою, пачынае чытацца зрокам ці слыхам. Знак выяўляецца з наступнасці, у якую з'яўленая рэчаіснасць яшчэ мае ўвайсці. І душы нейкім чынам ужо загадзя знаёмы. У адрозненне ад з'яў наваколля, дзе ўсё, што адбываецца, заўважаецца да драбніц і вымалёўваецца дэталёва, усё, што тычыцца з'яў душы, з'яў, што застаюцца за даўнім рубяжом, набывае кшталт умоўнага ладу. Ён іх бачыць, але не зусім. Разумее, але не зусім. І сам у суадносіне з імі становіцца велічынёй умоўнага кшталту. Знакі самі заўважаюць таго, каму яны адресаваны, вылучаюць з навакольнага асяроддзя і робяць істотным для Ёсціны. Міхай Стральцоў, паэт патаемнай весткі. І знакі, яўныя ці неяўныя, асноўныя дзейныя асобы яго твораў. Яны рассыпаны па ўсёй яго творчасці, упісаны ў рэчаіснасць, якую ён вымаўляе. Ён і вымаўляе яе якраз таму, што яны ў яе впісаны. Нездармова у яго творчасці такая вялікая ўвага надаецца дэталі. Знак аб'яўляецца праз дэталь. Сітуацыя, што ўзнікае ў вершы, настойлівая і невыпадковая. Яе транскрыпцыі сустракаюцца ў іншых творах, працытуем адну з того самага смалення Ліпрука. Азірнуцца захацелася яму, ён уже і намерыўся, але не мог. І тады, як бы парыў ветру нечакана напружыўся, ураз раскідаўся в яго за спіной. Зашалясцела, зашасла, невядома адкуль узяўшыся і асыпаючыся долу сіберна-каляное лісце. Стала ціха. Холад і спусташэнне чуў ён за сабой. Падалося на момант, што ён заплюшчыў вочы, адно чуючы, як іначылася. Незразумела іначылася ўсё наўкол яго, а можа і ў ім. І страх працінаў ягонае сэрца. І ён тады ўбачыў. Ён убачыў усё так дакладна, у той кароткі міг, калі нехта, дачасна схаваны ў ім, адным балючым штрушком раскінуў яму вочы і грудзі. Знакі аб'яўляюцца вслед за нечым тым, што ў глыбіні існасці адбылося. Сваёй увагай душа скіроўваецца на іх. Яна іх чытае, яны для яе істотныя. Той, хто читає знаки, розпознає їхній зміст. І від того, як читає і як розпознає, залежить сам зміст. Йосина виявляється в знаках. У другій строфе слово «дрожало» рифмуется со словом «сутяшало». Семантично это не самая лепшая рифма, дієсловная, якби схопленная на спех і випадково, однак самі слови, йою названі глибоко невипадкові. Яны взяті з того контексту, у яким знаходилася душа, і досвід якого вона тепер переживає. Ён ёй у вірах і у розпач, і разом з тим необхідне. У той же строфе, де й допрацовується слово «лячилася», яно так само дуль з того ж досвіду і того ж контексту. Тое, що викликає шоргат і що змушає колихатися галіни дерев і трепетать листя, дотик. Його несе з собою дощ і уводить у город ветер. Знаки мають властивість дотикатися до того, кому вони адресовані. Засяродженная на внутреннем, душа отсяродживается в знадворное, и в этом отсяродживании сутяшается и лечится от того, что выникло з нечего того, про что в верші не згадується, а що тим не менш угадується з не той розмови, з не той суадносини. Урешті,
адзіная, праўдзівая суадносіна з тым сабою, што застаецца за даўнім рубяжом. Астатнія альбо дадаюцца да яе, альбо ад яе адымаюцца. Я па-за відавочнай рэчаіснасці. Ён у ёй, у суадносіне з я, все відавочнае апынаецца знадворным, ён гэтаксама. Чалавек недзе размінаецца самім сабой, і як вецер стаецца захопленым тым, што сустракаецца плашчамі, кашулямі і спадніцамі, а калі не знаходзіць іх, то просто захоплены самою сваёю захопленасцю. І я, самаістотнае, вольнае і вольнае, ад якіх бы не было захапленняў, застаецца па-за ім, за рубяжом. Душа мае свой зрок і свой слых. Тое, што можа душу зняважыць і абразіць, гэта што? А тое, што яе суцяшае гоіць, нішто. Нішто пагляд не абражала. Усякае што вынікае з нішто, і вынікаючы апынаецца яму знадворным, а душы спазнавальным, відочным і чутным. Нішто айчына душы у імена мае сябе самую, сябе самой. З вышыні, да якой сягаюць дрэвы і сам горад, вецер апускаецца ўніз, у горад, у прастору, абжыты людзьмі, ён як бы таксама хоча апрануцца ў людзей. Аднак тое, во што апрануты людзі, не ёсць іхняя праўдзівая выява. Яна не ўзнікла з іх саміх, і вецер не набывае ні кшталту, ні колеру, а шкуматае яе, як нешта не тое ці неадпаведнае сабе. Вецер паводзіцца, як яму зажадаецца, і ў сваіх паводзінах мае рацыю. З чалавекам усё інакш, і паводзіцца, як зажадае. Не можа, альбо не можа знайсціся такім, каб паводзіцца, як яму зажадаецца. Нішто не ёсць. Адсутнасць, якой бы не было рэчаіснасці, і не ёсць нейкай, якой бы не было прысутнасцю. Яно па-за прысутнасцю і адсутнасцю, і яго ёсціна, не схопліваючыся, якой бы не было акрэсленасцю, і якім не было значэннем, мае сябе інакш. Знак вынікае з інакш, і яго змест інакшы. Душа чуйная, як верхавыя галіны дрэў, адгукаюцца на любы водгук таго небачнага ветру, які, каб яе кранаць, не пытаюцца яе на тое згоды, і ў тым, што не пытаюцца яе згоды, ёсць нейкая вялікая справядлівасць. І сам увідавочніваецца, калі краналі яе. І як у горадзе дождж і вецер, і таксама вялікая роспач, дзіўная відната, каб аб'явіцца, не пытаюцца на тое душы, згоды, альбо калі пытаюцца, то інакш. Праз моўную тканіну верша проступае тое, што яе не хоча, амо не можа апрануцца. Душа памятае тое, што свядомасць мае ўспомніць, памятаю іншую рэчаіснасць сваю, успомніць яе, апынуцца ў ёй, успомніць сябе, стацца сабой. А пакуль што ён яшчэ застаецца не ў ёй і не ў сабе, а ў часе і ў звароце да яе і да сябе. Душа маці і матрыца свядомасці. Яна не ёсць, яна сама ёсць. Свядома шукае, распазнае сваё, душа зберагае. Той ён знаходзіцца з таго боку даўняга рубяжа. Ён гэты з гэтага, а душа з абодвух. Той ён і гэты між сабою суадбываюцца. І тое, што адбываецца з ім гэтачнім, адбіваецца на ім тойным. Разасоблены з сабой, ён шукае сябе самога. Шукае, бо тут адчувае сябе пакінутым. Шукае, бо мае сябе пакінутага там. Ён уцягнуты ў пошук так, што пошук стаецца ягонай маёмасцю. І калі аб'яўляюцца вынікі пошуку,
Для маёмасці, якую маю я, яны ў дзіва, яны ў адкрыццё, і свядома смарудзіць іх прыняць, і з імі атаясаміцца. Шукаючы сябе, ён стаецца незнойдзеным і застаецца па-за тым, што аднайшлося само. Чаму і якім чынам знаходзішся тут, ён ёсць і там. Чаму і якім чынам, ёсцячыся там, ён знаходзіцца і тут. Ёсціна асягаецца, застаючыся неасягнутай. Ён шукае таго сябе, кім сам ужо знойдзены, і таму, што знойдзены, шукае. У творах Мірослава Чальцова нема месца ні смутку, ні якой-небудзь весялосці. Душа занята не імі, затое і перадусім ёсць нешта іншае. Настойлівае адчуванне прысутнасці нечага іншага, чаму няма наймення, і што внутренним зрокам альбо зрокам душы ўжо, аднак, заўважаецца. Што да вялікай роспачы, то ні смутак, ні весялосць з ёю не суадносяцца. Аднак што азначае гэта вялікая роспач, гэта дзіўная бедната? Што выклікала іхняе прыйсце і на чыё месца яны заступілі? І адкуль выніклі? Яны не маглі прыйсці не на суадпаведнае месца. І як агонь прыходзіць на тое месца, дзе ёсць для яго спажытак, тое дзе ёсць для яго спажытак, так яны прыходзяць на сваё месца. Яны выніклі з самой душы, з яе ведушчай дзелі, і іхні спажытак тое, чым яна была занята дагэтуль, з чым атаясамлялася і ад чаго не магла вызваліцца сама. Яны двухадзінныя, вялікая роспач і дзіўная бедната, і калі не вялікая роспач і не дзіўная бедната спалучаецца са з'яўленай дадзенасцю і жывяць яе сабою, то вялікая роспач і дзіўная бедната ўсё цалкам перайначваюць. Яны нічого не пакідаюць яму, апроч пакінутасці, і гэтая пакінутасць вялікая. Застаючыся без ранейшай сваёй маёмасці і не набыўшы ніякай новай, ён апынаецца ў адчасці. Ўсё, што было калісьці, калісьці прыналежыць памяці, чаму прыналежыць даўняя, дык гэта пачатку, і калі выміраюцца, то эонамі. Але самі гэтыя эоны змяшчаюцца ў імгненнях беднаты. Вялікая роспач, вялікая пустата, чыстая ад асабовасці, яе аблічча чыстая не ад пачатку, а даступная для пачатку. На месцы таго, што было, знаходзіцца тое, што ёсць да таго, як яно было. Ён не мае сябе, а мае яе ў сабе як свой раптоўна выяўлены змест. Вялікая роспач спальвае ўсе страты і ўсе набыткі і адмыкае пачатак, і он загадзя мае ўсё. Тое, што вялікая роспач паклікала дзіўную беднату, кажа пра нейкую уласцівую ім суадпаведнасць. Роспач – слово багатое на значении. В этымалагічным словніку беларускай мовы прыводзяцца дзве асновы, якія кажуць пра магчымасць яго вытлумачэння. Першая – наопак, польскамоўны транскрыпт стараславянска «опаки», что означает «назад», «наоборот». Другая старажытна-рускае слово «роспач», «шчэльземная». Его змест удакладняецца і паглыбляецца, да прыкладу, зместам сербалужыцкае слово «роспачына», што азначае пролом, разлом, трэшчына, і далей зместам слова «роспачаць» – разломваць, расколваць, узломваць, расчыняць сілком. Апроч згаданых, ёсць яшчэ адна захаваная ў стараславянскай мове аснова слова «пача».
Ён означае, калі перакласці, нават звыш таго, больш чым апрача. Роспачу не валодаюць. Яна таксама не пытае згоды і настае са звыш таго, што ён мае, разломваючы тое, што ён мае і даючы яму больш, чым можа змясціць. Тым самым чынам, якім прыйшла роспач і прыйшла бедната, мусіла прыйсці і далейшае, само, без яго свядомага асабістага ўдзелу, аднак яно не прыходзіць, і верш сведчыць, не абазваўся нейкім знакам. Якой сваістасцю, якім такім знакам ён змог бы абазвацца, калі ў ім, магчыма, няма ні таго, ні другога, а калі і былі, то спаліліся вялікай роспачу і сцёрліся дзіўнай беднатой. І ўсё ж такі, аднак, ёсць. Узаемнай існасцю і узаемным знакам тым, які адгукаецца і ў водгуку мае свой змест. І таму, што ёсць той, хто за даўнім рубяжом падае свае знакі. Яны гэтаксама водгук. Паміж ён тут і ён там адлегласць, што ніяк не выміраецца. Ці калі выміраецца, то ў ромах, але таму, што яна ёсць, творыцца верш, і у ёй ён, верш, выяўляецца, суміраючыся і суадносячыся з ёю, яднаючы тут і там. Для таго, хто яе адлегласць асягае, яна ўвасабляецца ў магчымасць. Бедната дзіўная, у ёй адкрываецца тое, што дагэтуль было ўтоена, і адкрываючыся для свядомасці стаецца адкрыццём. Яна, свядомасць, не распазнае і не ведае, што тое, з чым яна звыклася і што асвоіла, можа быць не такім, іншым настолькі, што папярэдняе звыклае не гатова яго прыняць. Яна, бедната, адкрыла і выявіла для яго таго яго, кім ён ёсць насапраўдзе, і кім яшчэ не стаўся. Ён яшчэ не гатовы быць тым, кім ёсць. Пэўна, яшчэ не ўсё адшаптаў дождж, яшчэ не ўсе плашчы кашулі і спадніцы пашкуматаў вецер. Дзіўная бедната па-за ім настолькі, што для яе не існуе адлегласці, у якой ён мае сябе і сябе знаходзіць. І даўні набытак і вынік адлегласці апынаецца тут. Як быццам, тое яно, што застаецца несфармаваным і не сфармуляваным. Яно не усведамляецца думкай і ад думкі ухіляецца. У ім утойваецца невядомы змест, як у ценю ад вясла само вясло. Само ж яно застаецца па-за ім. «Тень ад вясла» – так называўся зборнік паэзіі Міхася Стральцова. Як быццам вытлумачваецца інакш. Самае істотнае надыходзіць і мае надысці само, калі б не існавала гэтага амаль непрыкметнага удакладнення. Як быццам яно ўхіляецца ад разгляду і не паддаецца вытлумачэнню. Яно наогул ніякім чынам не аб'яўляе сябе. Яно ёсць, але ёсць нейкай інакшай, чым усё астатняе ёсцінай. І ад таго, што яно ёсць, усё астатняе набывае асаблівы статус. Яно набывае статус знаку. Знак аб'яўляецца сам, не пытаючыся на тое ні ў кого згоды і не маючы патрэбы ў чыім бы не было ўдзеле, але яго змест не ў ім, як па ўсяго астатняга, а па-за ім, у тым, каму ён адрасаваны. І адно той, каму ён адрасаваны, заўважае яго. Змест знаку ў ім, у тым, каму ён адрасаваны, унутры яго самога. Аднак ён сам яшчэ не стаўся настолькі ўнутраным ці зарубежным, каб з ім зместам супадаць і ім валодаць. Ён знаходзіцца між унутраным і знадворным,
і телефонна будка увідавочнює його самазнаходження. Ён гэта хто? Ён скіраваны да сваёй сутнасці, і словы суадносяцца з гэтай скіраванасцю. Не было б яе, не было б іх. Словы, знакі на дарозе скіраванасці, а верш яе сведчанне. Да таго, як стаўся ён, я ўжо было, і ніхто яго сутнасць. Верш выяўляе імкненне існасці з нятоюснага стану к тоюсны. Са што у нішто, каб дайсці да сябе, ён мае вярнуцца. Атуль, дзе найменей маюць я, туды, дзе я не мае найменю. Тое, што застаецца за даўнім рубяжом, мае моц і ўласцівасць заставацца. І заставацца так, што, застаючыся, апынацца не страчаным, а захаваным. Захаваным тым, чым ён можа стацца, гэта азначае набытым. Таму, што яно яшчэ не набытае, ён уваходзіць у тэлефонную будку. Каб ён змог з яе выйсці, яна мусіць яго выпусціць. Ён мае не проста з яе выйсці, а вынікнуць, выявіцца, аднайсціся. Магчыма, тое, што застанецца напасля, ачаровкі і шкарлупіны таго, што адбывалася і адбылося. Захацець ужо нейкім чынам змагчы, пачаць магчы, паклікаць магчымасць і выйсці ёй насустрач. Той, хто выходзіць насустрач магчымасці, выходзіць насустрач і перашкодам. Аднак пакліканая магчымасць знаходзіцца на дарогу і спраўджваецца як бы без яго непасрэдна ўдзелу. Знакі замкнёныя. У іх утойваецца прысутнасць тае наступнасці, якая для ўсёй астатняй рэчаіснасці адсутная, не настала і нават не намерваецца наставаць. Знакі адамкнёныя тым сваім зместам, якім астатняя рэчаіснасць не валодае. Гэтым яны вылучаны з яе, і гэтым замкнёны ад яе. Чым вылучаны, тым замкнёны. У адамкнёным імкненне набывае кшталт і ў ім захоўваецца. Ён замкнёны ад сябе сваёй адамкнёнасцю. Усё, што вынікае з сутнага, мае прыйсці сваёю хадою і ў свой час, калі яно само ведае найлепш, і апярэджваць яго, адпрэчваць яго, займаць сабою тое месца, якое мелася б заняцца ім. Адно, ён мае быць сцярожкі і пільны, каб не пакінуць гэтае прыйсце па-за ўвагай. Застаючыся па-за ўвагай, яно, нешта, не здолее спраўдзіцца і аб'явіцца, альбо спраўдзіцца і аб'явіцца па-за ім. Калісьці асабовая велічыня, я думаю, што мінулае мераецца асабовай меркай, даўняя па-за асабовасцю. І па-за мінулым ён знаходзіцца ў магчымасці, што ўтвараецца тады, калі ён выходзіць з сябе, выходзіць з сябе ўнутр самога сябе. В дзіўнай віднаце яму адкрываецца ён сам. Той, кім ён ёсць на сапраўдзе. А разам з тым, той, кім ён ёсць на сапраўдзе, заўсёды і ёсць у дзіўнай віднаце. Там ён атулены ёю і з ёю атайсамлены. Як атайсамлены тут, у тэлефоннай будцы, з дажджом і ветрам, і там для яго яна з'яўляецца не дзіўнай, а сваёй. Это самленне з дажджом і ветрам доўжыцца ў самім часе, яно паступовае. Аднак самой дзіўнай віднатой ён не атайсамлены, яна для яго выклік. Каб атайсамляцца з ёю, ён мусіць стацца іншым. Але таму, што ён атайсамляецца і здатны атайсамляцца з дажджом і ветрам, і мае сябе якіх-ні змест, яму адкрываецца і змест дзіўнай віднаты.
і гэтым зместам апынаецца ён сам. Ён, але не той самы. Тое, што адбываецца тут і цяпер, адбываецца само як быццам. Яно заўсёды ўжо вынік таго, што ў сваёй сутнасці адбылося недзе там і некалі даўней, у эонах, там, дзе адлегласць яшчэ не займела свайго вымярэння, і тады, калі час яшчэ не ўшчаў свайго адліку. Калісьці гэта калі. Ён ад пачатку іншы сабе, і ў гэтай іншасці эоны знаходзяць сваю меру. Час не ідзе сам, ён ідзе з некім. Свядомасць душы і свядомасць асабовасці не тое самыя і не тое самыя. Яны здольныя атасамляцца і растасамляцца, быць разам, быць паасобку і ў супярэчанні адно з адным. Не паклікаў, не абазваўся нейкім знакам. Чаму? Менавіта таму, што ён здольны быць тым, хто пакліча і абзавецца нейкім знакам. Ён ужо і яшчэ адасоблены сабою адсутнага так, што здольны быць асабовасцю і мера асабовасці в свядомасці самой асабовасці. Ён для сябе занадта вядомая велічыня, каб змагчы супасці сутнасцю заўсёды невядомай велічынёю. І мае зашмат сябе, каб змагчы атайсаміцца з віднатою. А каб атайсамляцца з плашчамі, кашулямі і спадніцамі, знаходзіцца на дастатковай адлегласці ад іх. Нішто да канца не дагаворана. Нішто до конца не вырашена, нішто до конца невядома. І знак вынікае як быццам. А тут, дзе чалавек ёсць, але інакшую ёсцінаю, чым тут. Ці той самую ёсцінай, але інакшую асабовасцю. Дзе б чалавек не быў, ён усюды ўжо і яшчэ не той самы, не канчатковы і не першапачатковы. Не канчатковы, бо не першапачатковы. Усякі раз ён набытак самога сябе і усякі раз не ўвесь. Тое, што адбывалася паступова і незаўважна, раптам увідавочваецца і адбываецца раптам. Так, паступова і незаўважна, збліжаючы адлегласць, раптам адбываецца сустрэча. Паступова і незаўважна для гэтай дзелі рэчаіснасці і раптам таксама для яе, а для тых дзеляў, для якіх ёсціна не засланялася іхняй аб'яўнасцю ад яе, збліжэнне дзеляў і ўбліжэнне віднаты мусіла быць ужо да гэтага відавочным. Там, за рубяжом, ён ёсць заўсёды сабой, адкрываецца адтуль раптам. Зазірнуць за даўні рубеж, гэта ўжо нейкім чынам, апынуцца там, убачыць сябе самога за даўнім рубяжом, гэта ўжо нейкім чынам стацца ім. Раптам выводзіцца ад лацінскага рапта. Што азначае хапаць, рабаваць? Што набывалася паволі і паступова, раптам рабуе і выяўляецца ў вершы вялікаю роспаччу, рабункам і водгукам на рабунак. Вялікая роспач рабуе маёмасць, тое, чым быў ён заняты і асабовы, і вызваляючы яго ад яе, вяртае яго нішто. Нішто празмернае, яно больш, чым поўнае зместам. Замясціць, які раптам страціцца і спаліцца, перастаць быць хто. Тое, што яшчэ не ўчулася слыхам, не ўбачылася зрокам, не ўведалася розумам, ужо ўчулася, ўбачылася, ўведалася душой. Міхась Тварцоў слухоўваецца ў сваю душу. У яго творах, у розных акалічнасцях настойліва ўзнікае тая самая істотная для яго сітуацыя, калі нешта мае выявіцца і вымавіцца. Што?
нешта. У нешта нема свого кшталту і образу, однак воно втоюється ці во всіх кшталтах і образах і опинається їхнім змістом. П'ятая, передопошня строфа завершається шматкроп'ям. І воно шматзначне і змішає в собі тоє, що не вимовляється у вірші, не вимовляється в автойостині, з якої він виникає, відбулося нешто, що покидає його без мови, і тое, що до речі схоплювалося умовними значеннями, як биться, нейким, ці то тепер означаються знаками шматкроп'я. Рассыпанные, растворенные верши знаки собрались у шматкроп'я. У им собрался сам змест верша. Что означает захотеть? Захотеть статься покликанным, з ёсенной махчимостью в самую махчимость и одукнуться на это покликание, выйти за себе. И он стался покликанным своим «я» и засведченный виднотою, однако застався в собі, у своїй телефонній будці. Основне тут не питання, чому не мог. Оно не захотів, а у Йосині могчи і захотеть. Присвячений в її, йон від її об'явлений. Певне хотіння відрозвивається від хотіння і мовчимость від мовчимості. У їх заховується мера самої особовості. Знак у меру не вкладається, він завсюди празмерный. И он не находит у себя знака, этот знак оказывается однойденным поза им. Что чем больше вытлумачивается верш, тем больше тогда на нее опинается, а мусило быть наоборот. Складаний не сам верш, а та з'ява, з якою верш має справу. Йон. Ён має себе звыш себе і застається собою не витлумачений і не з'явлений. Вірш твориться, як витлумачуючися і виявляючися, витлумачувати і виявляти, і читач сутворця. Знаки з'являються тоді, коли чоловік виходить у зону потаємного. Я не втолений всякий раз кажуть про нечто, що витлумачується наступністю, і все одно завсюди застається до решти не витлумаченим. Тое, що відкривається, більше за його, і тим, що відкривається, його більше за себе самого. Саме утоєне для його він сам, і видно та, якою його висвітляється для його дивної. Я не готовый ее принять свою истоту. Я не готовый статься собой. Самое истотное действуется без его дела, або з ділом того, його, ким сам він ще не стався. Велика розпач і дивна виднота розпознання, яким отслоняється і гаситься все попереднє, і навіть вірш не здольний вступити з ним у розмову, як уступав у розмову з дождем і вітром. Як уступити з ним розпознанням у розмову потрібен інший йон, який вже цим розпознанням однойдений. Воно для його не навпроти його, а з ним. Він для його не навпроти його, а в ним. Усе, що до этого було. Все, що було до этого, раптом опинається в калісті. У апошній строфі вірша, откуда вірш виявляв себе і, дякуючи якому простору набивала координати, переселяється зде у нікуди. Вірш об'являється у простору, яка не має координатів. Не застається місця ні для питання, ні для відказу. Місце наогул не застається, як бицем тоє, що мусило справдитися, справдилося і не має потреби в своїй присутності. Справдився катарсис, про який настойлива нагадують старожитні поетики, які для вірша найвищіше осягнення.
спраўдзіўся катарсіс і адкрылася дзіўная відната. І калі адкрылася, усё папярэдняе пагасла, перастала мець значэння. Але ён застаўся. Застаўся тым сабою, які не мог, або не захацеў, не пазваўся нейкім знакам, застаўся пакінуты віднатою і пакінуты вершам. А для таго яго, хто мог і захацеў, хто абазваўся нейкім знакам, катарсіс перасягнуў даўні рубеж. Даўні рубеж асягнуўся немагчымаю хваляй, роспачу. І ёсць тая самая роспачна, ціельны транскрыпт, якой ён адлучаны ад сябе. Відната, вызваленая ад знакаў, робіць прысутная невідушчына. Калі душа абражаецца, чалавек перастае памятаць, хто ён, і перастае быць сабой. Замест того, каб быць сабой, пачынае мець сябе таго, ад каго душа ад'яўляецца і хто самому сабе ў дадатак. Душа абражаецца тым, што ёй мелася б стацца сваім і сваім заставацца. Чужое не абражае. Горад становіцца чужым, а ён сам ім вольным ад таго, што прывязвала і трымала. Ён застаецца тут адгэтуль узятым, застаецца той застатасцю, якая не мае знаку. Знакі адрасаванай душы. І рэчавістасць імі змястоўная. Там, дзе яна застаецца без знакаў, яна застаецца без душы. Ён застаецца ў тым самым горадзе, магчыма, у той самай тэлефоннай будцы, а душа ва узятасці. Відната выступіла знутры, і калі адступілася, то ўнутр, узяўшы з сабою ўсё, што змагло і захацела ўзяцца, пакінуўшы, што не змагло і не захацела. Дождж, шоргат ён чуў, стоячы ў тэлефоннай будцы, і які яму, менавіта яму, адрасаваўся асабовы і мае свой голас. У параўнанні з ім дождж, што згадваецца ў апошняй страфе, безасабовы і безаблічны. Чужым апынаецца тое, што застаецца без аблічча. Лісце, якое трапятала, таксама безаблічнае, не мае колеру. І безаблічны вецер, які мае да яго дачыненне, а калісьці ён супадаў з лісцем так, што сам станавіўся ім і быў зялёны. Верш не гаворыць і не дае сведчанню, што і самому сабе ён стаўся чужым, але дае сведчанне, што не тым самым, што калісьці. Тое, што было ягоным, сталася чужым. Гэта азначае, перастала быць сваім, а ў сваім ён сам не ў сябе. Сваё тое, што асвоілася душою. І калі яно становіцца чужым, яно душой пакідаецца і наўзаем. Калі пакідаецца душою, яно становіцца чужым. З горадам нічога не адбылося. Ён застаецца ў той самай, вядомай на памяць тапаграфіі. Аднак застаецца не такім, якім быў дагэтуль. Нешта, усё у ім змянілася. Ён застаецца пакінуты душою. Што адбылося з ёю, ведае яна сама. І слову верша, каб казацца, ужо няма. У горадзе, што стаўся чужым, час не мае аблічча, а тапаграфія месца. Згасіўшыся ці адступіўшы, дзіўная відната пакінула, аднак, знак на ўсім прысутным, на горадзе, які ягоны быў калісьці, і ў якім ён усё адно застаецца. У горадзе, які раптам стаўся чужым, у горадзе, у якім цяпер ішлі інакшыя дажджы, іначай трапятала лісце. Дзіўнае гэта адамклёнае, інакшае. Інакшае, замкнёнае, дзіўнае. Не дукнуўся нейкім знакам, нейкім нават невядомым самому сабе. Усякі вядомы ўжо не той знак, і нават не знак, а невядомы, як мы казалі. Ён мусіў бы аб'явіцца сам ці як бы сам. І ўсё-такі
ён объявляется «Вядомы, невядомы». И этим знаком стаецца верш. Верш, что от початку вымаўляўся душою, а не пасля вымовився в словах. Верш уводзіць у магчымасць, дзе вядомае мае стацца невядомым. Свядомае несвядомым, невядомае вядомым і несвядомае свядомым у інакшую магчымасць і уводзячы сам стаецца ёй. Вам дзякую. Калі ласка. Я могу пачаць, бо у мяне вось куча пытанняў такое. Як вы бачыце асноўную эмоцыю ці настрой гэтага верша, бо я скажу, што я на пачатку абсалютна па-іншаму яго чытала, і для мяне такі значна больш трагічны. І вось гэта несупадзенне, гэта хутчэй як татальнае несупадзенне нейкай дыскрэтнасць чалавека, нейкая смерць. І калі вы распавядалі, то ад пачатку мне было адчуванне, што гэта значна больш светлы, гэта адкрыццё, гэта мажлівасць, гэта не ведаю, хоць яна не выкарыстаная. Для вас які найбольш дакладна настрой верша? Эмоцыя, настрой, пачуццё, якое нараджае? Я уже договорился. Так и договорился, что все сказали, но больше это. Верш, это все, вот что вы говорите, что настрой – это один план. Это взятий дотик, з якими приходять у город дощ і вітер, але є всі наступні плани, вони глибокі, вони сягають, видите, туди, куди навіть сам вірш не доходить. І він доводить нас до деяких межів, до рубежів, до тур, куди може сам дойти і покидає вот з этой открытой, неким чином речовістостью. Далее, что хочете, думайте, и что хочете, говорите сами. Что верш, бачите, читать одна хвилина, это герменевтика, я уже называю герменевтичная поэма. Вот один короткий верш, вот это из мест, я не говорю, что их прочитал. Я только неким чином их кранул, вывел, поподнял, для разгляду, я ще до конца застаються невичними коласками. Ось долучайся. Тетяна, робіть свій транскрипт. Хто-нибудь ще хоче долучитися з питаннями за своїм працюванням? Зачарували. Я думаю, що... Зачарували? Ну, ці загрузили, я б сказала. Ні, це добрий стан, коли навіть слови. Ну, слови так, вони нечто виносять на поверхню. Саме істотне, може, відбувається і без слов. І вірш, коли по таким кончатковим рахунку, він завжди виходить на межу слов. На межу слов, где уже как беседали, и он вызволится от слов, стать безмолвным. Усякий істотний наш підходить до этой межи. І гэтым своїм підходом я істотний. На межу вийшли. Я думаю, зараз можемо ще так трохи переварити, там є кава, гарбата, розмовляти один з одним. Дякую велике. Давайте, є питання? Давайте. Ось ми другий раз зустрічаємося і завжди герменевтично вичитуємо вірші інших поетів. Ось таке питання на будущее, чи дочекаємося ми герменевтичного вичитання Олеся Розанова, вірша Олеся Розанова. Тому вашого власного вірша, чи буде розчитка чого-небудь власне вашого? Хто?
хоче казати. Не подається, що це важливо, ну, ось у такої версії, принаймні, бо гэта, ну, ось, гэта верш як нешта праяўленае, і, ну, і это ўжо праяўлена один раз гэтым чалавекам, ці гэтай асобай. Ну, а вірш писався, наприклад, 10 років, 20 Ну, років це назад, може бути. і вичитывається, перечитывається сьогодні. І Олесь Розанов 10-20 років тому назад, мені здається, це хоча б трошку, але вже не той Олесь Розанов. Складана. Я ще, можливо, не дійшов від себе на беглость того калісті, якої дає ось таке бачення, що тому що те, що вкладається в вірші, ну, вірш говорили тут, він так само розмова. І говорить про свій вірш, якби говорить те саме, якби пошиватися, удокладняючи, але все одно те саме. Ось інший вірш дає ту відлеглость, для якої все становиться у новинном відкриттям. І тому ліпше все ж таки братися за незнайоме, за те, що доткнулося і покликало. А своє, те, що, ну, якби, сказалося і написалося, і воно виговорюється. Воно не вкладається у свій вірш, але в цю поему, у герменевтичну, він вкладається. Так що я завжди, коли читаю, любой чоловік, який читає некий твор, він читає самого себе, говорить самого себе. Я тут так само це роблю активно. Я якраз хотіла запитати, мені подається, правда, минулим разом про гэта ж запитувалися, ось колькі у гэтым герменевтичному, у этой поэмі герменевтичній більше того, хто розчитує, ці ось, ну, вірша проявленого, там, першісного. Ну, вірш проявлений – це те місце, з яким постійно соотноситься. У этом перевага, оце такого, ну, голого філософствування, якое, якби, ну, бере які там поняття, з'яви і обговорює, не обговорює. А ось вірш, він тільки існує тут, і він існує тільки такий, і він дає підставу, говорить те, що не говорилося, і удовольняться постійно. І дає ще які нюанси, тому що він особливий, кожен вірш особливий. Ось. І во всім в цьому удовольненні і розшитуванні раптом починає виявлятися істотне. І воно навіть не говориться, бо і сам вірш – це не ось говорення, що ось взяв і поговорив у вірш, ось у ритму чи який-небудь вірш якби проговорюється. Нечто в вірші проговорюється, і воно істотне. Машинно головне. У вірші проговорюється. І тому будемо ми голові, і його здобуваємо, і його постійно маємо на увазі, коли тлумачимо вірш. Созрели еще что-нибудь? Ну, вы на перший раз, вы сидите. Вы перші. Бо саме чуйні і усі слова в першу чергу з новими собами. Питайтеся, може я нечто не так сказав? Скажіть, ви накладняєте? Може я нешта пропустил. Цікаво, чому ён апынуўся ў гэтай будцы, каб зрабіць тэлефанаванне ці каб схавацца ад дажджу. Да, і там пасаж Віктор, що не тлумачуся, чому. Ну, якби. Там адказу нема, але... Тому що, по ідеї, от з гэтага такого дисонансу функціонального, що він використовує будку як схов і розгортується гэтая картина. Ну, от ви подумайте, телефонна будка, звичайний чоловік, чому телефонну будку виходить? Каб телефонувати. Правильно. А тут отримовується якби... Какого сил з яким розмовом. Так. Отругаться там это с блестом этих слов, голосов, душа с душою побыть. А нет, нечто такое. Розмова була доброю, тут була розмова, вшався дощ і вітер, і ось все. Вже нічого не тримає. Розмова була не та, що нічого не тримає. Нікуди не мкнеться, він слухає, що говорить дощ, глядить, що малює вітер і все остальне.
размаўляе. У вершы гэтая пазіцыя іншага і свайго, яна гучала, а ёсць ли нейкі пункт, якім ідзе размова? То бачите, я кажу про те, що і он якби сам не говорить, а говориться нехто і за його, і його. Ось. І можна, ну так, спосылаться огульными словами, что это сам верш, и тем не меньше, и ось взято слово «колисти». И мы допускаем, что это и он сам, але на отлеглости колисти. Он бачит себе уже за отлеглости колисти, и ось эта отлеглость дає йому відущість, дає уособиться. Не було подлеглости, не було поособлення. Ёсць і нешта, што замежна самасці у вершы, нешта трансцэндэнтнае, інакшае, як інакшае. Альбо ось ёсць самасць, якая як рэка размаўляе з учителем. Это тільки схоплюється. Йому не тлумачиться, нема ось такої логіки. Чому ось так відбулося? Що відбулося? Уже ні вірш, ні розпознання не сягає. Воно тільки уловлює те, що дається. І воно відбувається. Воно звиш його самого. І він сам опинається собі, звиш того, ким він є в цьому випадку. Відкриття. Але ви читаєте. Мені цікаво, коли некоторі ще звернуться, і якби ще не кинув табена, після цього читання, я вам дам на ваш сайт цей текст, і ви зможете тоді його прочитати, ну, як дуже, ну, літерально, всі ці слова, там, поглядіть і так далі, і нечто додати. Бо ще раз, ось це герметична тема, це тлумачення, воно не скончено, ще раз, воно тільки, якби, на обманцях підійшло до некоторих, можливо, таємниць. Знаки, вони не розкриваються. Вони, ну, якби, завжди заховуються в собі. Ми їх уводимо у свій контекст і про їх тлумачимо на той контекст. Але самі вони завжди таємниця, коли долучаються до розмови, ось, вернуся додому, перешлювати цю саму штанку. Дякую. Дякую всім. Велике дякую. Олег Степанович, это было их это Я зачитаю коротков з вашої книги. Мені, как мені щось розповідати Федорович. Мені подалося, що воно якби зв'язано з тим, що було у нас той раз. За цей час. Це із поеми «Железо». Коли хто не читав, вельми раді тут поему, виключно, ну, виключно цікаві, глибокі, і про їх так само можна говорити мало. 12-та частка, 12-та. Нібито воюєш само з собою. Усюди закон усталюєш. А усталювавши, рушиш само з собою, це железо. Железо, поема. Дзеля чого? Каб гук був чистим. Правдивою справа. Випадок прозорливим. Мусить складаться наново слово. Действенница наново учинки. А люди наново сустракаться одно за одним. Дякую вам за эту сьогоднішню зустріч. Вам так само дякую, ми строкалися минулий раз, і ви пройшли на цей раз. Ну, это ж, вот погодитесь, что это есть совесть, а люди наново сустракаться одно за одним. Дякую. Дякую.